заўсёды па салезіянскай традыцыі жадаю расказаць вам адну гісторыю на добрую ноч. Аднойчы маці падышла да сваёй дачцы і папрасіла яе, каб яна дапамагла ёй вынесці мусар, а пасля памыць посуд. А пасля пайшла займацца сваімі справамі. Дачка ўзяла паперу, ручку і напісала: «За тое, што я вынесу мусар, 5 рублёў, за тое, што я памыю посуд, 3 рублі, за тое, што я папыласошу, 5 рублёў, за тое, што пагуляю з сабакам, 3 рублі». Аставіла паперу на стале і пайшла гуляць. Потым маці зайшла ў комнату, взяла гэтую паперу, прачытала, усміхнулася, перавярнула на другі бок і напісала: «За тое, што я насіла цябе пад сэрцам, 0 рублёў. За тое, што я была з табой заўсёды, калі табе было страшна, 0 рублёў. За тое, што я была тваёй падтрымкай, за тое, што дапамагала табе ў цяжкую хвіліну, 0 рублёў. За тое, што я цябе карміла, паіла, апранала, 0 рублёў. Паклала на стол і выйшла». Калі дачка прыйшла дамоў, яна паглядзела на гэту паперу, прачытала тое, што напісала маці, усміхнулася, зразумела сваю памылку, падышла да маці і моцна яе абняла. Я хачу вам пажадаць і таксама сабе заўсёды памятаць пра сваіх родных і блізкіх, таму што яны тыя, хто заўсёды дапамогуць нам у цяжкую хвіліну, падтрымаюць нас і заўсёды будуць каля нас. А зараз памолімся за нашыя сем'і. Во імя Отца, Сына і Духа Святого. Амин. Тваёй абароне адаемся, Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуем Пану Богу. Добраноч.